Я зараз кажу вам, сябры, з поўнай адказнасцю і афіцыйна. Свет проста яшчэ не уяўляе маштабаў таго, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў, псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Калі я пачну гэта все пералічваць, нам 3 прэс-канферэнцый не хопіць для таго, каб все это расказаць. Я не буду зараз пра сябе асабіста казаць, што я зазнаў, бо насамрэч прыкладна ва ўсіх палітвязняў плюс-мінус адна гісторыя. Вельмі, я не ведаю гэтую д'ябальскую логіку, як яны вырашаюць, каго больш ціснуць, каго менш, з каго больш здзекавацца, каго даводзіць да вар'яцтва, каго яшчэ да чагось. Асабіста я з 5 без малага год свайго зняволення я год правёў у штрафным ізалятары. Калі бы людзі з цывілізаванага света пабачылі, што такое штрафны ізалятар, яны бы падумалі, што яны апынуліся ў сярэднявеччы. Я асабіста знаходзіўся ў адзіночнай камеры, і ўвосень насупраць мяне, гэта было ў гарадзенскай турме, я прасынаўся ноччу ад таго, што дарослыя мужыкі вылі і звалі сваю маму ноччу, сярод ночы, настолькі яны пакутавалі ў гэтым штрафным ізалятары ад холада. Людзі не маглі спаць. На маіх вачах людзі з'язджалі з глузду, вар'яцелі. Не ў пераносным сэнсе, а ў прамым. Яны пачыналі чуць галасы.